Самая вялікая, ну можа не самая, але прынамсі вялікая праблема ў жыцці за горадам гэта крамы, дакладней іх адсутнасць. Таму што умоўна ў горадзе у крокавай дасяжнасці заўсёды ёсць нейкая крама, напрыклад, я не ведаю, там вечар захацеў малачка, все, пайшоў, накінуў тэпці, пайшоў набыў сабе малачка. Тут так не атрымаецца. Калі ты захочаш малачка, ты павінен прадугадаць, што ты захочаш гэта малако. Таму трэба яго набываць загадзя. І здаецца, ну дык хадзі, ды ездзі, ды купляй там раз на 2, раз на 3 дні. Але ўсё роўна з цягам часу, праз месяцы гэта пачынае надакучваць. Вось умоўна, мне трэба зараз там узяўся, ну, ўсё ацяпленне раблю, такі бац, нешта там перадумаў, вось трэба мне зараз будуць вугольнічкі там іншага, пад іншым вуглом ці іншага дыаметру. Усё, мне трэба апранацца і ехаць у краму, у будаўнічую. Але ж замест таго, што проста ехаць у краму, ты адразу накідваеш усе задачы, якія назаплаціліся, і ўсё. І замест таго, каб проста паехаць за маленькімі гэтымі там 10 вугольнічкамі поліпропіленавымі, так, кіцік, ну-ка давай дорогу пераходь хутчэй. Такія тут бываюць, канешне. Выжываюць, канешне, мацнейшыя і хітрэйшыя і хутчэйшыя. Ха-ха-ха, перабег. І замест таго, каб набыць, проста з'ездзіць па хутенькай на мацярык, зноў жа амаль што апрануўшы тэпці, набыць гэтыя 10 вугольнічкаў, ты едзеш за вугольнічкамі, потым едзеш на ВБ, потым едзеш у краму па прадукты, там па нейкія нешта там на сняданак, і вось такі цэлы спіс у цябе адразу з'яўляецца. Так просто злётаць за нечым не атрымаецца.